перед кожним стоїть таке питання, як знайти шлях, як вийти там, ну, з різних становищ. І тому, коли ми збираємося, ми шукаємо цей шлях вийти. Ми знаходимося на такій ступені болі, наприклад, і ось коли приходиш сюди, то допомагають. Ось так ось приносиш твор, своє там дитя приносиш, а його раз розтрущили, там ще нічого не зосталося, для його так уже ніяк, ай, не прийду вже, все, надоело, хай сам буду писати для себе. Але наступний раз твор переправив, вже принес, коректував, вже добре, глядиш, о, який добрий твор, уже недзе можна надрукаваць. Паэзія – гэта магчымасць, мабыць, адвесці душу сваю ад нейкіх будзённых такіх спраў. Спроба можа паказаць свае нейкія унутраныя імкненні, мары. Я пишу про жизнь, и вот чтобы мне интересно узнать просто, вот согласны ли с моей точкой зрения мои друзья. И поэтому я прихожу на узлет, читаю свои стихотворения и слушаю их замечания. У гэтым коле сяброў я могу обменяться так само кассетами белорусских бардов, белорусских рок-гуртоў. Так само я могу обменяться свядомой беларускамоўнай літаратурай, і гэта мне вельмі цікавіць. Якія краіны на карце, я знаю. Такой прыгажосці нідзе не бывае. Кармеліца наша, радзіма зямліца, жытнёва калоссе ў полі радзіцца. І там, у цяньку пад вялікай калінай, я буду дзівіцца багацім радзімы. Кармеліца наша, родна зямліца, як хочацца ў пояс табе пакланіцца, абняць твае пушчы, лугі і крыніцы, душою і сэрцам да іх прыхіліцца. Вітаем, шановне гаспадарства, у праграме «Край». Вось так разважаюць пра паэзію і жыццё, так ставяцца да творчасці сябры баранавіцкага літаратурнага аб'яднання юных літаратараў «Узлёт». Сустрэча з імі, а таксама з іх равеснікамі з розных куткоў берасцейшчыны у нас яшчэ наперадзе. І для гэтага ёсць вельмі добрая нагода. 29-30 красавіка у Брэсце адбудзецца абласны тур рэспубліканскага літаратурнага конкурса маладых талентаў «Дэбют». І наступны рэспубліканскі тур гэтага конкурса таксама будзе праходзіць у нашым горадзе па той простай прычыне, што ініцыятарамі правядзення гэтага конкурса былі студыя «Спадчына» абласнога цэнтра творчасці моладзі і абласное аддзяленне Саюза пісьменнікаў. Гэты зборнік з'явіўся ў 1997 годзе, і яго назва «Узлёт» аднайменная з назвай аб'яднання юных літаратараў, якое працуе у Баранавічах і дзе мы сёння з вами гасцюем. Ну, а кіруе літаратурным аб'яднаннем Алесь Бакач, паэт. Я прыгадваю свае школьныя гады. Як цудоўна, калі б у мой час было такое аб'яднанне. Можна сказаць, што гэта моя здзейсненая мара. Алесь, як узлётаўцы бралі ўдзел у фестывалі маладых талентаў «Дэбют»? Ужо прайшоў у нас гарадскі тур у Баранавічах, так? Так, гарадскі тур ужо прайшоў, і вельмі выдатныя вынікі. Таму што сябры нашага аб'яднання у кожнай з намінацыяў атрымалі пераможныя прызавыя месцы. І некаторыя з іх прысутнічаюць тут сёння. Ну, напрыклад, давай будзем знаёміцца праз лаўрэатства. У жанры прозы Алена Капусціна заняла першае месца са сваім апавяданнем «Святочная нядзеля». Таксама Владзімір Болка, які заняў другое месца. Проза вся ваша, вся узлётаўцаў. Вся наша. Што датычыцца вершаў, то у Баранавічах менавіта ў гэтым туры прысуджвалі па 2 першых месца. І вось сёння сярод нас прысутнічае Вера Серова, якая заняла адно з гэтых першых месцаў у вершах. Таксама Алена Чаплінская. Ноччу пакой на ложку насупраць акна, пяшчотна прыжмурыўшы вочы, спакойна і ціха ляжала яна, дыхаючы цемру ночы. І бязважка, як пара, падняўшыся ў змрок, раскінуўшы шэрыя крылы, дрымота марудна сплятала вянок з
самот і срэбнага пылу. Не крануўшы тугі і шкляной цішыні шырокага тульнага ложка, павольна, бязгучна саскочыла ўніз вялікая чорная кошка. Святочная нядзеля. Хадзіла, сядзець на адным месцы не магла. Чакала, што вось-вось бразне клямка, грукнуць дзверы ў сенцах, пачуецца гоман, зашморгаюць ногі. Спынялася, прыслухоўвалася. Не было нікога. Адно сухая вішня шамаціла сваімі крылымі галінамі, суцяшаючы старую. Думкі лезлі розныя, якія хочаш, якія больш даспадобы, а іх не было. І ізноў ішла да вядра, брала кубак, прагна піла ваду, па некалькі разоў выцірала старыя з трэснутым шклом акуляры, глядзела ў вокны, а на дарозе нікога. Сведкі толькі могілкі, ды старая груша на калгаснай мяжы. Села, прытнула галаву да шыбы, губляючы позірк у суме куткоў. Паўставалі ўспаміны, чула дзіцячы смех, бачыла малую на ложку, сівенькага Петрыка, як пякла аладкі, клікала ўсіх да стала. Успаміны. Рабілася мноства, і старыя шэрыя вочы пераўтвараліся ў крынічкі з сівою вадою. І раптам забурчаў мотор, каля хаты спынілася машына. Старая ўстала, выцірае куточкамі хусткі вочы. Прычакала, яны, дзеці, і ўжо не чула, як увайшлі, толькі глядзела, плачучы, як малое. Спатканне. Было ёй так добра, што гатова і памерці ад такой лагоды, як яна чакала гэтых святочных нядзель, дзяцей і ўнукаў. Але надыходзіў вечар, толькі застаўся шэпт рэха родных галасоў. Нетаропка пачала кладацца спаць, патушыўшы святло з ленаватай лямпы. Чула, як нехта парадыў сіпатым здушаным голасам пажадаў усім жанкам прыемнага сну і доўгага жыцця. Мой верш, який я хочу теперь прочитать вам, называется «Мроя», навеяны мне творчестью вядомым беларускім рок-гуртом, які называется «Мроя». Верш таксама «Мроя». Калі адраджэнне адчуваць надыход, гатуецца цемра да самазнішчэння, абудзецца наш шматпакутны народ з паставы піцця і сляпога малення. Тады галаву прыйдуць добрыя думкі, і добрым святлом заквітнее абрус, і кожны туды прынясе паласунку, і скажам з усмешкай: «Жыве Беларусь! Я веру, што здзейсніцца светлая мара, надзея апошняй загіне ў мяне. Не згодна сядзець я ў бараку на нарах, не здольны дыхаць свабодна ў турме. Я тут буду жыць, толькі тут мне памерці, таму што за гэта жыццё аддаў дзед. Сумётаў полоску крыві не адцерці, нічога не зробіш тут. Менталітэт». Дякую. Алесь, у вас апошняя такая інстанцыя, я калі мець на ўвазе вашы творы, ці не? Значная. Значная, так. Ну, Алесь, увогуле яны пагаджаюцца вось з тымі ацэнкамі, якія ты, як кіраўнік, выносіш з тым прысудам, ці ўсё ж такі нейкая вот калектыўная думка вырашальная, оказывается, у ацэнцы твору? Мне ўвогуле падабаецца, калі людзі умеюць стаяць на сваём пункце гледжання, але калі яны робяць гэта, вядома, абгрунтавана, таму што многія людзі слухаюць тое, што яны хочуць пачуць, а калі ідзе нейкая крытыка, нават калі там будзе ўсё 100% даказана, часам гэта нейкае абурэнне нават выклікае. Але ўсё ж такі самабытнасць бярэ верх. Тут важна і казаць нешта такое па тэорыі літаратуры, калі ўжо яўныя нейкія недарэчнасці, і ўсё ж такі не прынізіць творцу, не заглушыць яго. Вось, напрыклад, я б назваў такі фенамен, што часта прыходзяць юнакі, дзяўчаты, якія пішуць па-руску, таму што вядомая наша сітуацыя, ўсё навучанне ў горадзе на расійскай мове. А пасля выпадкова ці то на жарт пачынаюць пісаць па-беларуску і атрымліваецца проста цудоўна. Вось, напрыклад, Алена Капусціна прынесла ўпершыню свае вершы на рускай мове, дарэчы, яны ёсць у гэтай кніжачцы «Узлёт». А пасля, калі пайшлі апавяданні, то я для сябе параўнаў бы іх недзе з творчасцю Караткевіча па духу. Па духу. Гэта яшчэ залежыць ад таго, як яна надалей захавае гэту божую ясачку талента свайго, скажу, без перабольшвання, таму што творца, а тым больш геній, калі ён дасягне такіх узроўняў, не належыць сабе, ён належыць народу. І трэба памятаць кожнаму з вас і імкнуцца да самых вышэйшых дасягненняў. Хаця гэта цяжка ўзяць на сябе такую адказнасць, належыць народу. Вадою белы снег, у выраі часу збег, крануўся лёд,
зімовага адчаю. На долю ці на грэх вялікшая з утех прыйшла. Кахаю. Цябе кахаю. Калісьці Саламон сказаў на славе дзён, усцешаны красунямі паўсвету. Нашчадкам наўздагон жартоўны свой закон міне. І гэта марнота, гэта струменямі святла аблашчана зямля, збуджаючы бязмоўнае маленне. Каб радасць, што ўзняла, не згортвала крыла, ляці імгненне. Жыві імгненне. У чарговым выпуску праграмы «Край» мы пазнаёмілі вас з удзельнікамі рэспубліканскага літаратурнага конкурса маладых талентаў «Дэбют», удзельнікамі літаратурнага гуртка студыі «Спадчына» абласнога цэнтра творчасці моладзі, сябрамі літаратурнага гуртка «Верасок» Востравскай школы імя Міхася Рудкоўскага і фальклорным гуртом «Журавінка» з Ганцавіч, а таксама з сябрамі літаратурнага аб'яднання «Узлёт» горада Баранавічы. Нагадаем, што абласны тур рэспубліканскага конкурса «Дэбют» адбудзецца у Брэсце у цэнтры творчасці моладзі 29-30 красавіка. Там вы зможаце сустрэцца з пераможцамі гарадскіх і раённых тураў, набыць кнігі, якія я ўжо згадваў, анталагічнае выданне сучаснай берасцейскай паэзіі «Дзядзінец» і калектыўны зборнік паэтаў-школьнікаў «Палёт жаўрука». Да новых сустрэч, сябры!